Свет просто яшчэ не уяўляе маштабаў таго, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў, псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Асабіста я з 5 без малага год свайго зняволення я год правёў у штрафным ізалятары. Калі бы людзі з цывілізаванага света пабачылі, што такое штрафны ізалятар, яны бы падумалі, што яны апынуліся ў сярэднявеччы. Я асабіста знаходзіўся ў адзіночнай камеры, і увосень насупраць мяне, гэта было ў гарадзенскай турме, я прасынаўся ноччу ад таго, што дарослыя мужыкі вылі і звалі сваю маму. Ноччу, сярод ночы, настолькі яны пакутавалі ў гэтым штрафным ізалятары ад холада. Людзі не маглі спаць. На маіх вачах людзі з'язджалі з глузду, вар'яцелі. Не ў пераносным сэнсе, а ў прамым. Яны пачыналі чуць галасы. Проста. І ведаеце што? Ніхто іх нават ні разу не ударыў. Нехта думаць, што катаванні гэта калі паставілі чалавека на дыбу, пачалі расцягваць і там калёнымі кляшчамі яго мышцы выдзіраць. Насамрэч нет. Я пераканаўся, бачачы тое, што я зараз пабачыў, што чалавека можна давесці да вар'яцтва ці да смерці, проста пакінуўшы яго ў адзіночнай камеры. Проста адміністрацыя пачынае маніпуляваць ягонымі базавымі патрэбамі, і чалавек проста з'язджае з глузду ці памірае. Трэба толькі час. У Беларусі, на жаль, такая сітуацыя, што усталяваўся тэрор. Людзі нічога не вырашаюць. Тое, як мы бачылі ў часы, не ведаю, Махатмы Гандзі, Нельсона Мандэлы, што гэты негвалтоўны супраціў, на сённяшні дзень у тых людажэрскім рэжыме ў Беларусі гэта не працуе. Людзей проста вынішчаюць. Ніхто не ведае статыстыкі па самагубствам у нашых турмах. Ніхто не ведае статыстыкі па псіхічных разладах. Адбываюцца рэчы страшныя. Я сам, толькі на пэўным этапе зразумеў проста гэтага маштаб. Я вас упэўненую, што калі пройдуць дзесяцігоддзі, і мы пабачым гэтыя гады, у якія мы зараз жывем у Беларусі, яны войдуць як новы 37 год. Іх будуць вывучаць у школе. Па гэтым тэхналогіям рэпрэсій, здзекаў, вынішчэння чалавека будуць пісаць доктарскія дысертацыі. І таму яшчэ раз хочу сказаць, яшчэ раз паўтаруся, калі ласка, не спыняйцеся. Там сядзяць людзі, і толькі ваш ціск, толькі ваша свядомасць, плюс мужнасць тых, хто застаўся ў Беларусі, ваша настойлівасць, яны дапамогуць ім не проста выйсці на свабоду, а проста застацца жывымі. Яшчэ раз хочу всім падзякаваць. Я веру, канешне, ў лепшае, тое, што свабода і праўда пераможа, і я заклікаю вас таксама да гэтага верыць. Дзякуй за ўвагу.